Хвала Христу. Сёння з вами маем гісторыю вучняў з Эмаус. Асабіста я вельмі люблю гэтую гісторыю, якую апісвае евангеліст Лука. Такая, і шмат знакаў тут, і вялікія тэмы ў ёй раскрываюцца. І я ў захапленні ад гэтай гісторыі, і адначасна такі свой цяжар, таму што яна вядомая і шмат разоў прыходзіцца пра яе прапаведваць. Генрі Нувен кнігу напісаў, апісваючы вось гэту гісторыю, каментуючы. І чарговы раз недзе там разважаючы, схіляючыся над гэтымі тэкстамі, ўжо, канешне, не буду іх чытаць. І гэтых вучняў, которые адыходзяць з Єрусаліма, уцякаюць. Нехта трапна сказаў, што Єрусалім стаўся для іх месцам вялікага расчаравання. Гэта быў горад Бога, который Бог выбраў, дзе пабудаваная святыня, дзе там Давід і так далее, і ўсё. І гэты горад Бога стаў месцам, который забіў іхнага Бога. Таму яны адыходзяць расчараваныя з Єрусаліма, у іх рухнуў увесь іхны свет. Можам сябе спрабаваць у гэтым расчараванні ўбачыць. Многія людзі расчараваныя хрысціянствам, касцёлам, расчараваныя духавенствам, расчараваныя веруючымі. Маса разных прычын. Можам спрабаваць сябе ўбачыць у гэтым вобразе гэтых вучняў, которые ўцякаюць з Єрусаліма, яны ўсё хочуць кінуць. І Христос незаўважна да іх падыходзіць. Ён мае іншы воблік, бо ён уваскрослы, але бачна, што это чалавек, ён мае цела. Яны між сабой ідуць, разважаюць, і ён правакуе іх. Это чарговая правакацыя ў Евангелі. Ён робіць выгляд, што ён не разумее, пра што ідзе размова, пытаецца ў іх, што сталася, яны расказваюць. І вось цікава, пасля гэтай правакацыі, это важны момант, што Христос, ведаючы ўсё, ён дазваляе, каб вучні выказаліся. Это важны момант духоўны. Это мае значэнне, калі мы выказваемся, калі мы агучваем, нават калі мы не памыляемся, калі не маем рацыі, калі неправільна думаем, нам трэба выказацца. Нам трэба выказацца тое, што баліць, тое, што не падабаецца, тое, чым захапляемся. Чалавеку ўвогуле трэба выказвацца. Гэта фундаментальны момант нашага жыцця духоўнага. Часам людзі думаюць, чаму трэба спавядацца святару, чаму трэба высказваць свае грахі перад іншым чалавекам, калі можна напрамую Богу. Як правіла, Богу ты і не выскажаш так. А калі тут высказваешся, табе сорамна, табе страшна, гэта нейкая цана гэтаму ёсць. Што ты не ўпустую, гаворыш, а чалавеку, который рэальна тут жывы. Таму это таксама такое благаслаўленне, што Бог нам даў такую магчымасць каяцца адзін перад адным, адзін праз пасрэдніцтва іншых людзей. І вось это пачатак гэтай гісторыі. Христос правакуе іх, каб яны выказаліся. Это вельмі важна. Людзі часта, которые маўчаць і ўсё ў сабе носяць, там няма дынамікі жыцця духоўнага. Это як у такім балоце где застой такі, ўсё квасіцца в собственном соку, як гаворыцца. І Христос правакуе іх, ведаючы ўсё. Ён правакуе, каб яны выказаліся. Яму не трэба гэта інфармацыя, это трэба ім сказаць. І выказваючы тое, што іх ляжыць на сэрца, яны даходзяць да этой важнага слова «мы спадзяваліся на яго». Мы чакалі, што ён будзе каралём Ізраіля. Мы расчараваныя. І Христос тады пачынае ім тлумачыць Пісанне. І нам кажа евангеліст Лука, ён вусны Христовыя, словы Христовыя, «О неразумныя і марудныя сэрцам, каб паверыць». Ён пачынае іх папракаць. І пасля тлумачыць Пісанне. І колькі разоў я чую папрок Христовы, мне заўсёды хочацца, шчыра кажучы, апраўдваць апосталаў, таму што я недзе гэты папрок чую таксама ў адносінах да сябе.
ну, магчыма, як і да кожнага з нас. О неразумныя, няскорыя, каб верыць. Вот і хочацца сказаць, дык это ж ласка веры, дар веры, это ж ад Бога. Дык а за што папракаць? Вот все адно, як мне знайсці веру, як вымусіць ад сябе верыць, да, і ў якіх момантах, і наколькі можна верыць, да. І тут заўсёды мне хочацца апраўдаць апосталаў, што, Господі, ну неправільна ты іх папракаеш. Ось, і я думаю, што, канешне, Бога няма чаго асуджаць, бо Бог заўсёды мае рацыю, ён не памыляецца. Я думаю, што вера сапраўды з'яўляецца дарам, упэўнены ў гэтым. Ніхто не можа прыйсці да Айца, як толькі, пакуль не будзе дадзена з вышыні, кажа Христос. Вера сапраўды ёсць дарам. Але папракаць можна за што? Што гэты дар не памнажаецца. Заўважце, што Христос не папракае язычнікаў, не папракае людзей такіх іншых культураў, да. Ён не папракае іх. Ён папракае апосталаў сваіх, альбо фарысеяў будзе папракаць. Чаму? Таму што ім дадзена, яны чулі, яны разумеюць, яны ўрэшце вераць. І тады пытанне, чаму не размнажаецца гэты дар веры, чаму не расце? І тут думаю, што тут ёсць за што Богу папракаць і апосталаў, і мяне, і нас таксама. Чаму дар веры не расце, который дадзены Богом? Ён павінен размнажацца, ён павінен расці. Як гэтае зерне, кінутае ў зямлю, павінна вырасці агромным. Так расце Царства Божие. І чаму яно не расце? Адна з прычынаў это тое, што, як кажуць апосталы, а мы спадзяваліся. Это адна з прычынаў. Не апосталы, скорей вучні Христовыя, а мы спадзяваліся. Это адна з прычынаў. Таму што у нас такія чаканні, што мы ў выніку не чуем таго, што гаворыць Гасподзь. Ён ім казаў многа раз пра тое, што будзе цярпець, што ён уваскрэсне, але яны гэтага не чулі, таму што у іх быў свой план. Яны так былі прывязаныя да гэтага плана, што яны не чулі яго. А ў іншым моманце, кажа Пісанне, яны не разумелі і баяліся спытацца. І это адна з прычынаў, чаму вера не расце. То есть у нас такі план, такія чаканні, такая візія на Бога, на нашае жыццё, што мы проста нічога іншага больш не чуем. Я асабіста назіраю гэтую карціну, калі часам прапаведваю ці размаўляю з людзьмі, і я проста бачу, што людзі не чуюць. І людзі, которых заахвочваю, чытайце Пісанне, чытайце Біблію. І я ў многіх выпадках, цяжка сказаць пра працэнт, пра адсотак, але ў многіх выпадках расчароўваюся, таму што я бачу, што людзі ўсё адно з гатовымі сцэнарыямі пачынаюць чытаць Біблію, яны там знойдуць тое, што хочуць знайсці. Убачаць тое, што для іх блізка. Яны не гатовыя чытаць яе як занава, як нічога не разумеючы. Христос кажа, Нікадэму трэба нарадзіцца занава. Часам трэба ўспрымаць Бога, як бы ты ўсё адно нічога не ведаеш, як ты ноль поўны, нягледзячы на тое, што ў цябе там дзесяткі гадоў веры і хрысціянства за плячыма. Мы так не чытаем, мы так не пазнаём. Мы заўсёды духоўныя, светскія, у нас ужо нейкае чаканне, свая візія, сваё уяўленне, і мы знойдзем доказы сваім тэорыям. І думаю, это адна з такіх самых сур'ёзных прычынаў, чаму вера не прарастае і за што Христос папракае. Таму што, а мы спадзяваліся, а ў нас была свая візія. Праўда, это ў жыцці, я асабіста это шмат бачу. Я гэтага бачу шмат. Людзі кніжкі чытаючы, ўсё адно, заўважце, што кожны са сваёй перспектывы чытае, кожны знойдзе там сваё. Калі ёсць гэтае богашуканне такое адкрытае, то людзі шмат чаго новага ўбачаць. А калі такога няма, калі ёсць такое перакананне ў сваёй праваце, і толькі ў сваёй, і ўсё. Людзі ў многіх кнігах, тых самых біблійных, знойдуць толькі сваё пацвярджэнне свайму. Гэта адна з прычынаў. Другая прычына, чаму вера не прарастае,
Гэта, як у прыпавесці пра Сейбіта, Христос кажа: «Мітусня, клопаты гэтага свету». У другім чытанні, это першы ліст Петра, мы чуем словы, апостол Пётр кажа: «Са страхам праводьце час вашага зямнога вандравання». Са страхам. Цяжка этому страху навучыцца, але навучы нас, кажа Святое Пісанне, лічыць дні нашыя, каб мы здабылі мудрасць сэрца. Вось калі такой мудрасці няма, мы праваронім наш час, который Бог нам дае. На карысныя рэчы, бескарысныя, добрыя, мірскія, там, на свае агароды, дачы, свае паездкі, свае тэлевізары, камп'ютары, тэлефоны. Мы на ўсё, вот, і карысныя, і бескарысныя, прафукаем наш час, ну, і ў выніку зерне тады не прарастае. А яно магло б прарасці. Калі б мы больш пільна, ці ў малітве, ці даследуючы Слова Божае, там шансы былі прарасці. Таму я б сказаў бы так, што папрок Хрыста, ён не датычыць таго, што веры няма. Ён датычыць таго, як мы чуем, што гэтыя вучні неразумныя і марудныя сэрцам, каб верыць. То есть там ёсць вера, але это ўсё так марудна ідзе. Там розуму вялікага няма, ну вот менавіта таму, што занятыя сваім і сваімі поглядамі, сваім бытам і ўсім астатнім. І вера не прарастае. І за гэта ёсць што папракаць. Ну і думаю, што да, мяне таксама, як і многіх з нас. І таму таксама далей цікава мы чуем, што Христос, вот вельмі люблю, як сканчваецца эта гісторыя, ён робіць выгляд, што хоча ісці далей. І евангеліст Лука кажа, што яны настойвалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе». Это правакацыя Божая чарговая. І чаму правакацыя такая? Таму што якраз таки сэрца трэба пабудзіць. Яно ўсё адно як замарожанае. Вот. Яны нешта там зразумелі, нешта прынялі і ўсё і замарозіліся. Да, аганьку ўжо не хапае. І Христос, ён як бы распальвае вось такой правакацыяй гэты агонь. Конечно, мяне это ўражвае, таму што ў нас часто вот мы хочам на сілу чалавека як бы прывясці, навярнуць, даказаць, загнаць яго, каб ён запаведзі выконваў. А там у сэрцы нічога няма, і тады вот все гэтыя нашыя знешнія практыкі у выглядзе пабожнасці, споведзяў, малітваў, выканання запаведзяў, яно не працуе. Чаму? Таму што ў сэрцы там нічога няма. Там аганёк, ці яго ўвогуле няма, ці ён там ледзь тлее. І што з гэтага ўсяго знешняга? У Евангеліі ад Яна пан Езус кажа: «Калі любіце мяне, будзеце выконваць Слова маё». І некалькі разоў пан Езус паўтарае у 14 раздзеле Евангелія ад Яна. Дык вот цікава, што мы націск ставім: ага, значыцца, трэба выконваць Слова, і мы будзем любіць. Вот трэба выконваць Слова. А там націск не на гэта. Калі любіце, любоў першасная, у выніку любві вы пачнеце Слова выконваць. А мы адразу ўжо ўсё на знешняе, на аскетізм давім. Калі любіце, будзеце выконваць. Таму Христос, ён як бы правакуе, каб сэрца прачнулася. Я думаю, што па этой прычыне Господь маўчыць у жыцці многіх з нас. Таму што тут не знешне трэба давіць, тут трэба неяк так справакаваць, каб вот захацелася нам. Каб мы самі шукалі. Каб, як гэтыя многія людзі, што да Хрыста ідуць, яны дабіваюцца яго, яны крычаць, ён маўчыць, ён не звяртае на іх увагі, яны крычаць яшчэ больш. Христос правакуе, каб сэрца прачыналася. Гэта ёсць аснова. І цікава, што калі Христос знікае з іхных вачэй, у той момант, калі ўжо, вот, здаецца, пік, вот зараз яны ўжо распазналі яго, можна пагаварыць, можна патлумачыцца, можна пакаяцца, ён раз знік. Чаму? Для таго, каб зноў сэрца шукала. Это чарговая правакацыя. І вельмі мяне ўражвае, што ён нават не кажа ім, што ім трэба вярнуцца ў Іерусалім. Ён не тлумачыць ім як чайнікам. Вот вы павінны па інструкцыі зрабіць то і то. Вот мы вот так вот тлумачым адзін аднаму, рэальна, як чайнікам. Мы хочам змусіць, і кожны адзін аднаго мурыжам. Вот хто што павінен рабіць. А Христос проста знік.
каб яны самі дадумаліся, што ім трэба рабіць, каб яны самі за сябе прынялі рашэнне. Вот такую вот ролю грае сэрца. І цікава, што вось гэтая гісторыя не сканчваецца таксама акцэнтам сэрца. Яны пачынаюць казаць: ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам пісанне. Яны пачынаюць разумець, да, што вот это вот і было самае галоўнае, калі сэрца становіцца гарачым ад Божай прысутнасці.